Слухаючы сённяшняе Евангелие, можам сабе ўсвядоміць, што сапраўды не ведаем. Можа, сёння і апошняя імша ў нашым жыцці. Таму заахвочваю перажыць яе ўсім сэрцам, пакінуць усё тое, што заглушае нас, каб сапраўды сустрэцца з Богам, які прыходзіць. Гэтую Эўхарыстыю я цэлебрую аб Божым бласлаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай для Паліны ў дзень нараджэння. На пачатку усвядомім сабе нашу грэшнасць, усвядомім сабе, што мы вельмі моцна Бога патрабуем, каб мы маглі адпаведна перажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Усемогутный вечный Боже, навученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни у наших сердцах Дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обяцаную спадщину. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого,
Бог праз усе векі вечныя. Читание книги мудрости Соломона. Ночь вызволения была предвещена айцам нашим, каб яны подбадзёрыліся, цвёрда ведаючы, якім абяцанням поверили. Народ твой чакаў выратавання справядлівых і згубы сваіх ворагаў. Бо праз пакаранне нашых праціўнікаў ты паклікаў і праславіў нас. Праведныя дзеці добрых патаемна прыносілі ахвяры і ў згодзе устанавілі боскі закон, каб святыя аднолькава саўдзельнічалі ў тым самым дабры і небяспецы. І яны пачалі ўжо спяваць гімны айцоў. Гэта Слово Божие. Щасливий народ, Богом якого ёсць пан, народ, який ён вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який пан собі вибрав, бо свого пана над тими, хто його боїться, над тими, хто сподяється на його милосердность, каб ён душу їх уратовав от смерти і накормив їх у час голоду. Щасливий народ, який пан собі вибрав. Душа наша чекає пана, ён наша допомога і оборона. Милосердность твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяемся. Щасливий народ, який пан собі вибрав. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры, пакліканы Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры, ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры і бясплодная Сара, насуперак старому ўзросту, атрымала сілу, каб зачаць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад амярцвелага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных
і незлічоных пясчынак на беразе мора. Усе тыя памерлі ў веры, не атрымаўшы абяцанняў, але убачыўшы іх здалёк і прывітаўшы, прызналі, што яны самі вандроўнікі і чужынцы на зямлі. Бо тыя, хто так кажа, паказваюць, што яны шукаюць айчыну. Калі б яны памяталі аб той, з якой выйшлі, то мелі б нагоду вярнуцца. Цяпер жа яны імкнуцца да лепшай, гэта значыць да нябеснай айчыны. Таму Бог не саромеецца, каб яны называлі яго сваім Богам, бо ён падрыхтаваў ім горад. Праз веру Абрагам, калі Бог выпрабоўваў яго, ахвяраваў Ісаака. Той, хто атрымаў абяцанне, прынёс нават адзінароднага сына, праз якога сказана: «У Ісааку назавецца патомства тваё». Ён лічыў, што Бог мае моц уваскрасіць з мёртвых, таму і атрымаў яго як правобраз. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Не бойся, малы статок, бо сподобалося айцу вашему дать вам володарство. Продайте, што маеце, і дайце міласціну. Зрабіце сабе торбы, якія не нішчацца, скарб бязмежны ў нябёсах, куды злодзей не пранікне і дзе моль не знішчыць. Бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Няхай сцёгны вашыя будуць падпіразаныя і светачы запаленыя, а вы падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб калі прыйдзе і пастукаецца, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падпяражацца і пасадзіць іх, і падышоўшы, будзе служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і застане іх за гэтым, то шчаслівыя яны. Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы уварвацца ў дом свой. Будьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын чалавечы». Тады сказаў Пётр: «Пане, гэтую прыпавесць расказваеш нам ці ўсім людзям?» Пан жа сказаў: «Хто ж ёсць верным і разумным эканомам, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі раздаваць ім у свой час меру хлеба? Шчаслівы той слуга, якога гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй маёмасцю сваёй. Калі ж слуга гэты ў сэрцы сваім скажа: не хутка прыйдзе гаспадар мой, і пачне біць слугаў і служанак, есці, піць і упівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага ў той дзень, калі ён не чакае, і ў гадзіну, аб якой не ведае, і жорстка пакарае яго, і спаткае яго лёс няверных. А той слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакарання, будзе пабіты мала. З кожнага, каму дадзена шмат, і спагнана будзе шмат з яго, і каму даручана шмат, ад таго больш і запатрабуюць». Гэта слова Пана. Хвала Тобі,
можам заўважыць, што апошнія нядзелі у літургіі слова Христос звяртаецца да сваіх вучняў, да народа прыпавесцямі і дакранаецца такіх, я бы нават так на трасянцы сказаў, такіх жизненных спраў, якія каранямі вельмі моцна ўрастаюцца ў нашу штодзённасць, а растуць у вечнасць. Бо думаю, што вы не сумняецеся, што ад нашай штодзённасці залежыць наша вечнасць. Але каб добра зразумець, што Христос сёння хоча сказаць, трэба прыгадаць, па-першае, што было тыдзень таму, а тыдзень таму мы чулі прыпавесць пра неразумнага, можна сказаць, дурнога багача, які такі галоўным клопатам яго было, як это ўсё багацце сваё памясціць куды, які там новыя амбары збудаваць. І Христос сказаў, так бывае з тымі, хто скарбы збірае сабе, а не перад Богам багацее. Христос запрашаў нас убачыць багацце ў іншым. Запрашаў навучыць, каб мы навучыліся траціць. А сёння Христос гэтую думку працягвае і хоча паказаць на адну вельмі важную нашу жыццёвую паставу, якую ўжо мы маем у сабе выхаваць. Але перад тым, як ён гэта кажа, ён на самым пачатку кажа неверагодна прыгожыя словы. Без іх тады незразумела, чаго ён ад нас хоча, а з імі зразумела. Езус сёння кажа вучням глядзіць на іх, судзячы па словах, глядзіць з вялікай любоўю і кажа такія словы: «Не бойся, малы статак, бо спадабалася айцу вашаму даць вам валадарства». Такія прыгожыя словы. Кажа, не бойся, бо твайму айцу спадабалася даць табе валадарства. Што за валадарства? Мы ведаем, што Христос, калі хадзіў, калі прыходзіў у розныя гарады, вёскі, ён казаў: увага, добрая навіна, наблізілася валадарства Божие. Ён весь час казаў пра якае валадарства. Нам гэта не надта можа зразумела. Габрэям было больш зразумела, таму што у іх ментальнасці так ужо было прапісана, яны чакалі, калі ўсе гэтыя акупанты ўрэшце рэшт загнуцца і калі прыйдзе валадарства Бога, адзінае справядлівае. Яны гэта разумелі вельмі палітычна. Мы ўжо інакш гэта разумеем. Разумеем, што Христос намнога глыбей паказаў, дзе гэтае валадарства ёсць. Дык вось, чым жа гэтае валадарства ёсць? Мы ўжо не раз пра гэта гаварылі, але так прыгадаю, што гэта не столькі месца, не столькі час, колькі цэлая рэчаіснасць. Рэчаіснасць сувязі з асобай Езуса Хрыста. Гэта той стан майго жыцця, калі Бог у ім дзейнічае, калі ў Бога развязаны рукі, калі сапраўды ўсё на сваім месцы, калі я маю глыбокі супакой, калі я нічога не баюся, калі я маю такую пэўнасць глыбокую, што я любімы, калі я маю жаданне ісці наперад, тварыць, ствараць нешта, шукаць, любіць, спальвацца з любові. Вось гэта Божае валадарства. Гэта бясконцая сувязь з асобай Сына Божага. Яна, насамрэч, не залежыць ні ад месца, дзе ты нарадзіўся, ні ад часу, ні ад чаго. Яна проста ў пэўны момант нашае жыцця стукаецца нам у дзверы, прыходзіць. І вось што сёння Христос хоча нам сказаць. Першае, вельмі важнае, што для кожнага з нас гэтае валадарства падрыхтавана. Рыхтуецца. Бог глядзіць на нас, кажа: дарагі мой, любімы, ўсё рыхтую. Все будзе. Пачакай, можа одну хвілінку, можа 15, можа сёння ноччу гэта прыйдзе, можа праз 15 год, не ведаю. Як ён рашыць, але ведай, што ў лепшы момант, які трэба, гэта будзе. Гэта мы чуем і ў чытаннях сёння. У першым чытанні мы чуем пра ноч вызвалення, якую так доўга, якую больш за 400 год чакаў народ Ізраіля, каб выйсці з гэтага рабства егіпецкага. Чакаў адной ночы, і яна здарылася. І яны не прафукалі яе, яны выйшлі з Егіпта. Чулі мы пра Абрагама, які таксама ад Бога атрымаў абяцанне, які чакаў вельмі доўга, але ўсё ж і многа яго калбасіла, і ён там спрабаваў па-свойму яго выканаць, але ён усё ж такі чакаў, слухаў і атрымаў абяцанае. І вось сёння Христос ужо кажа нам: і табе я абяцаю, што ты не пусты звук у гэтай гісторыі чалавецтва. Твоё жыццё мае сэнс, я яго бачу. І будзе табе тое, чаго найбольш
прагне твоё сэрца гэтай бясконцай любові. І вось далей Христос сёння кажа прыпавесці. Прыпавесці пра што? Тут в асноўным гаспадары і слугі. Прыпавесці пра уменне чакаць у любы момант. Вот мне гэтае слово спадабалася, я ўжо адзін раз яго ўжыў. Вот Христос нам кажа, каб мы не прафукалі, калі ён прыйдзе да нас з валадарствам нашым. Да? Каб мы гэта не прапусцілі. Бо каб ад нас нічога не залежала, то Христос бы, пэўна, не мучыўся, каб не прыдумаў гэтыя прыпавесці, не распавядаў бы іх. Калі ён нам кажа, калі кажа такія словы: глядзіце, няхай сцёгны вашыя будуць падпіразныя, будьце уважлівыя, значыць, ад нас нешта залежыць. Значыць, нешта ад нашага рашэння залежыць. Залежыць, ці мы, калі ён пастукаецца, ці адкрыем, ці не. Бо Бог не такі, хто будзе на сілу нас ламаць. Бог такі, хто стукаецца. І калі запросіць, з радасцю ўваходзіць. Але не так, што будзе нагою ламвацца ў нашае жыццё. І вось сёння Христос просіць нас быць уважлівымі, гатовымі, не прапусціць. Я ўпэўнены, што кожны з нас тут прысутных меў у сваім жыцці сітуацыі такія, дзе, каб хутка не зарыентаваўся, мог бы страціць вельмі важнае. Да? Вот, можа, хтосьці хутка зарыентаваўся і не прафукаў сваю жонку. Да? Вот, так, вот, каб вот доўга тармазіў бы, не быў бы гатовы, ну то, наверное, там, яшчэ бы там галаву часаў. Там, да? А так уже ўсё, тут уже абавязкі, работа, дзеці. Вот. Хтосьці, каб хутка не зарыентаваўся, то, можа бы, пакалечыўся, да? Альбо другого каго пакалечыў. Ёсць такія сітуацыі, дзе трэба хутка прымаць рашэнне. Трэба быць на чэку. Вы, пэўна, можаце больш прыкладаў такіх прывесці, але вы разумееце, пра што я кажу. І от Христос кажа: от будьце, а я ўспомню яшчэ з валейбола прыклад, да? Так у нас, ну, я там не сильно займаўся, але ва ўсіх відах спорта камандных заўсёды кажуць, што трэба заўсёды ногі лёгка согнутымі мець у каленях, да? Потому што трэба влево, право. Калі ногу прямо трымаеш, то ўжо яна становіцца апорнай, і тады вот адна старана ў цябе, хутка ты не зарэагуеш, не прыгнеш. Да? Вось заўсёды ногі лёгка павінны быць сагнутыя. Да? Хто ў метро ездзіў, таксама не трымаючыся за ручкі, таксама ведае. Вось нешта падобнае Христос просіць, каб мы тут, вось так, у жыцці навучыліся вот так быць, каб быць заўсёды гатовыя. Всё добра, але ў мяне праблемка такая, я разважаў гэтае слова. А як гэта зрабіць? Як вот так сябе так натапырыць, як так сканцэнтравацца, каб вот і трымаць гэта невядома колькі часу? Як гэта магчыма? Я па сабе ведаю, што калі мне нават 5 хвілін трэба аб чымсьці не забыць, вельмі часта забываюся. Ці там каву паставіў варыцца і забыўся. Там, да? Нядаўна было такое, што мне вельмі сорамна, мужчына ў закрыстую прыйшоў, кажа: машыну новую купіў, можна пасвяціць? Кажу: конечно. Такі вот тут два чалавекі са мной хочуць пагаварыць, я зараз вот іх адпушчу, а вы падганяеце. Я пагаварыў і пайшоў, і забыўся. Это было ужасно, я вельмі сорамна. Да? Але, ну вот, здаецца так, я шчыра хацеў, а прамаргаў, забыўся. А як так зрабіць, каб от Хрыста не прамаргаць? А ён не кажа, калі прыйдзе у тваё жыццё і маё. Вот мне здаецца, што рэцэптам такім з'яўляецца фраза: дзе скарб ваш, там будзе і сэрца ваше. Вот тут нешта адказ на гэтае пытанне ёсць. Як зрабіць так, каб не праспаць? Дзе скарб ваш, там будзе і сэрца. Вот сэрца — гэта такі орган у нас. Я не кажу пра біялагічнае сэрца, якое кроў качае, а пра сэрца нашае, што з'яўляецца ядром нашым. Яно такое, што яно глядзіць заўсёды ў адну кропку, у кропку свайго скарбу, вот у самае каштоўнае, што ёсць, яно заўсёды пра гэта памятае. Вот такая ў нас здольнасць ёсць. Ёсць перыяды ў жыцці чалавека, у некаторых людзей, дзе чалавек занадта не ведае сам, дзе яго скарб. Сэрца можа спаць, да? Але так вельмі рэдка здараецца. Звычайна ў глыбіні сэрца нават не магу сабе ўсведамляць, а сэрца ведае. Вот Аўгустын пра гэта пісаў, святы, што неспакойныя нашыя сэрцы, пакуль не адпачнуць у табе, Пане. Мы лётаем, шукаем, мітусімся, змагаемся, і пакуль цябе не знойдзем, все роўно сэрца неспакойнае, яно все роўна недзе глядзіць у гэтую кропку. Гэта цудоўна, што яно неспакойнае. Это супер. Дзякуючы сэрцу мы не згубімся. І вот
Христос кажа, калі вот сэрца будзе вашае пры мне, то не забудзецеся, дачакаецеся. А калі не, калі будзе у гэтых вось торбах, якія нішчацца, ну то можна праспаць прыход Бога. Я так падумаў сёння раніцай, падзялюся, такая прыгожая, думаю, а дзе сэрца Бога знаходзіцца? Калі наша, ён кажа, там туды трэба да яго, а яго дзе сэрца? І вельмі хутка просты адказ прыйшоў, а яго сэрца тут з намі. Вось праз некалькі хвілін на алтары будзе цела Хрыста. Мы кажам цела Хрыста. Цела, гэта перадусім дзеля таго мы кажам, каб мы усвядомілі сабе, што гэта матэрыяльна, што гэта вот рэальная прысутнасць ягоная. Але што за цела? Які это пазногаць, валасіна, барада, пятка? Як паказваюць эўхарыстычныя цуды, вось якія вельмі часта здараліся і здараюцца дагэтуль на працягу гісторыі. Можаце загугліць, што такое эўхарыстычны цуд. Это калі вось гэты хлеб, камунікант, асвечаны, вось калі на ім праяўляецца ткань цялесная. Такое не раз было, альбо кроў ліецца, альбо яшчэ штосьці. І бралі ў розных частках свету на даследаванні, што гэта за ткань. І ўсюды адзін вынік. Ткань сэрца ў стане агоніі. Вось што мы прымаем падчас святой камуніі, насамрэч. Тут сэрца Бога з намі. Што гэта значыць? Што мы яго скарб. Вось такая думка сёння. Христос кажа, маё сэрца з вамі, вы, кожны з вас, мой скарб. І цяпер так вот падумаць, а дзе мой скарб? Вот хто мой скарб? Я бы вельмі хацеў, каб Христос быў маім скарбам. Але прызнаюся шчыра, калі так думаю, то так троху страшнавата, таму што акрамя Хрыста ёсць яшчэ многа людзей, якіх вельмі люблю. Так сабе кажацца, ну так это не ведаю. Неяк больш моцна перажываеш адносіны з сваімі сябрамі, з роднымі, з блізкімі. Да, і так неяк вот усё сэрца Христу даць, неяк така, здаецца, так, ну, нешчырым будзе. Але таксама спакуса, таму што немагчыма любіць Хрыста і адначасова, напрыклад, не любіць тых, каго ён табе даў. Гэта не. Христос не забярэ, не знікне гэтая любоў да тваіх блізкіх. Ён аўтар гэтай любові. Вот калі да яго не будзе любові, калі твоё сэрца не будзе пры ім, то не факт, што ты насамрэч любіш сваіх блізкіх. Да? Вось Христос ёсць любоў. І вот сёння ён кажа, падумай, браце, сястра, я для цябе ўсё рыхтую. А дзе ты? А дзе ты? Чаго ты шукаеш? Каб не было так, што я табе стучуся там у кватэру, ну а ты там у тэлефоне сядзіш, не чуеш там, да? Альбо дзе-то выйшаў у магазин за бутэлькай, альбо яшчэ што, да. Да. Я не кажу у кватэры сядзець, не злавіце, это вобразна. Вось. Каб мы вось памяталі. І вось у гэтым кантэксце такая апошняя думка. У гэтым кантэксце мы можам лепш зразумець, што такое малітва. Вот для некаторых людзей малітва гэта так, выканаць абавязак, то бок раніцай пацеры адгаварыць, вечарам пацеры адгаварыць. А калі ў дзень адгаварыў, дык я вообще стоп, каб не замоцна было, да, там. Вось. А малітва ў гэтым кантэксце, яна пра што? Пра тое, каб стаць на хвілінку і ўспомніць, дзе мой скарб, дзе маё сэрца знаходзіцца. Станаўлюся на хвіліну, на 5 хвілін. Божа, ты тут? Дзе маё сэрца? Ты тут? Тут. Ты ёсць? Ёсць, хорошо. Іду далей працую, там абавязкі, розныя рэчы. Потым зноў бачу, што ў галаве кавардак, мітусня, неспакой. Зноў хвілінку знаходжу, правяраю. Вот, дзе самае галоўнае, дзе маё сэрца? Нават можна нічога не гаварыць, толькі так нашчупаць духоўна, дзе ты? І гэтага дастаткова, гэта цудоўная малітва. Дзеля гэтага мы молімся, каб мы заўсёды мелі гэтую сувязь. Бо малітва без сувязі гэта не малітва, гэта рытуал. А малітва з сувязю, яна насамрэч зусім не складаная. Але тут патрэбна наше рашэнне. Першыя хрысціяне маліліся так. Вот самыя-самыя першыя, вообще самыя першыя. Яны маліліся так. Мараната, прыйдзі, Пане Езу. Цяпер прыйдзі, як мага хутчэй. Не можам ужо чакаць. Это не так, як бывае людзі, якія расчараваныя жыццём, ці стомленыя, моляцца так. Ой, Божа, хутчэй забяры маё жыццё, як ужо мне цяжка. Это не то. А вот хрысціяне з любові маліліся, Езу, ну чаму? Мы ўжо цэлых некалькі год чакаем.
як ты узышоў да айца, вярніся хутчэй. Хай скончыцца гэты свет, прыйдзі. Даіць, якая малітва поўная любові. Вот давайте паспрабуем сёння, можа так, памаліцца. Цікава, ці будзе гэта проста. Да? Я паспрабаваў сёння раніцай, нешта мне цяжкавата так было. Мне столькі планаў, яшчэ так ідэй. Вот, што там можа з'ездзіць, паглядзець, там свет, там яшчэ што. Да, так, много чаго хочацца. А вот насамрэч, вот такая малітва паказвае, дзе маё сэрца. Да? Калі яно ў ім, то спакойна, Езу, прыйдзі, як мага хутчэй. Вот запрашаю так маліцца часцей, каб мы насамрэч ніколі не прапусцілі момант, калі Бог прыходзіць да нас. Амин. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога. Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамовляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста маем надзею, што нашыя супольныя малітвы, якія цяпер узносім да Бога Айца, будуць выслуханы. Молімся за святога Айца Льва XIV, за біскупаў і прэзбітараў, каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Хрыста да еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелле Хрыста, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі верныя яму. Цябе просім. Молімся о Божым бласлаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай для Паліны ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім. Наш добры Ойча, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта. Праз Хрыста, Пана нашага. Любовь
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане наш Боже, прийми ласкаво дары, які Ти сам удзяліў касцёлу, і сваёю моцаю перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полыя хвалы Тваёй, гасана на вышынях, благословлёны той, хто приходить у імя Пана. Гасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чаем Твоего Христа хваления. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй
со святым Юзефом и Ябранником, со святыми апостолами, святым Казимиром, святым Айцом Піо и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. О Твою Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хлеб, які я дам, гэта цела маё, якое я ахвярую за жыццё свету.
часов стоит твой трон, навеки твоей. Разом сносят весть море и земля, Тебе, мой Бог, хвала. Бог Адонай, з раніцы ўсё пяе, да смяркання не змаўкае. Бог Адонай, неба хваліцца Цябе, толькі Пану Богу хвала. Бог Адонай, з раніцы ўсё пяе, да смяркання не змаўкае. Бог Адонай, неба хваліцца Цябе, толькі Пану Богу хвала честь. Молимся. Боже наш Ойча, нехай удзел у святой коммунии дасть нам збавление и умацуе нас у святле Твоей правды, праз Христа Пана нашего. Послухайте, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім шчыры дзякуй вам за прысутнасць, за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Ад усяго сэрца дзякую і нізка кланяюся ўсім тым, хто адгукнуўся на заклік аб тым, каб паклапаціцца пра нашу тэрыторыю прыкасцёльную. Сапраўды адгукнуліся людзі і шмат на гэтым тыдні зрабілі, аж так сэрца радавалася, так некаторыя групкамі прыходзілі, размаўлялі. Вось, некаторыя так паасобку, так аб нечым маліліся, думалі, працавалі. Многа пліткі, так ад травы ўжо было пачышчана, праполата немала, таксама скошана, так процентаў 85 з таго, што мае быць скошана. Вот ужо гэта так мае такі салодкі водар парафіі, парафіяльнага жыцця. Спадзяюся вельмі моцна, што гэта такі не адзінкавы такі ўсплеск актыўнасці, а што гэта ляжа на сэрца ўсім нам, каб мы пра гэты наш дом, які нас усіх яднае, клапаціліся. А яшчэ раз вялікі дзякуй. Дзякуй усім тым, хто прыбіраў у касцёле на гэтым тыдні і прыгожваў яго кветкамі. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 11 жніўня свята святой Клары Панны. У чацвер 14 жніўня ўспамін святога Максіміліяна Марыі Кольбы, прэзбітара і мучаніка. У пятніцу 15 жніўня урачыстасць у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая урачыстасць. Вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы, а таксама павінны ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Так атрымалася, што святая імша ў гэты дзень будзе толькі двойчы, у 7:15 і ў 18:00. Але удзелам ва ўрачыстасці будзе лічыцца таксама удзел у вігілійнай святой імшы, якая будзе ў чацвер а 18. То бок будзе 3 імшы з урачыстасці ў небаўзяцця Марыі. Першая ў чацвер 14 на 18, вігілійная,
у пятніцу у 7:15 раніцы і а 18:00. У народзе гэтае свята называецца Маці Божай зельнай, паколькі ў гэты дзень існуе традыцыя бласлаўляць зёлкі і кветкі, а таксама першыя плёны новага ўраджаю – збожжа, садавіну і гародніну. Маладую бульбу таксама можна прыносіць. А паколькі гэтая ўрачыстасць прыпадае на пятніцу, то і да бульбы можна і мяска з'есці ў гэты дзень. Але папрашу памаліцца ва ўсіх інтэнцыях, любую малітву ва ўсіх інтэнцыях Папы Льва 14. У бліжэйшым часе адбудуцца персанальныя змены ў супольнасці нашых сясцёр-місіянерак святой сям'і. Сёстры Бернадета і Александра заканчваюць служэнне ў нашай парафіі і распачнуць яго на іншых пляцоўках. Да нас жа прыедзе адна іншая сястра. Дзякаваць Богу за служэнне нашых любых сясцёр Бернадеты і Александры будзем у наступную нядзелю, 17 жніўня, падчас святой імшы а 18:00. Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі рэалізуе чарговы праект і прапануе патрабуючым расаду клубнікі, сорт невядомы у колькасці 10 штук на асобу. Каб атрымаць такую дапамогу, неабходна запісацца ў Дамінікі, нумар тэлефона на дошцы аб'яваў. Толькі просьба тэлефанаваць у працоўны час, гэта з 9 до 17 у буднія дні. Нядзеля працоўнага часу не мае. І таксама ў бліжэйшыя дні да пятніцы прынесці неабходныя дакументы, гэта ксеракопія пашпарта апошняй старонкі, пенсійнага пасведчання альбо пасведчання інваліда, альбо пасведчання аб шматдзетнасці сям'і. Колькасць расады абмежаваная, таму, калі ласка, паспяшыце. У пятніцу-суботу, 22-23 жніўня, у Браславе адбудзецца фэст у гонар Маці Божай Валадаркі Азёраў. Арганізуецца аўтобусная пілігрымка з нашай парафіі. Выезд у суботу 23 жніўня а 6 раніцы з паркоўкі ля крамы Светлафор. Кошт 35 рублёў. Запісацца можна ў нашай парафіяльнай краме. Я так паглядзеў тыдзень таму, што рубрыка просьбы ад пробашча добра заходзіць. У мяне яшчэ дзве ёсць. Калі можна. Першае, я так заўважыў, што калі мы спяваем гімн «Хвала на вышынях Богу», так чуваце, касцёл спявае, так радасна. А на песні, напрыклад, на пачатак імшы, ці на канец, ці на ахвяраванне дароў, ці на праслаўленне, то я бачу, што некаторыя робяць так. Вось. Да, і як бы раней я разумею, людзі казалі, ну нічога не відаць, а цяпер ужо відаць. Таму я вельмі так прашу, каб мы зразумелі, што бывае, што спяваць цяжка і не хочацца, або можа хтосьці саромеецца там свайго голасу. Вось, але спеў, далучэнне да спеву – гэта упрыгожванне літургічнай малітвы. Яна якраз такі прызначана для таго, каб кожны нешта з сябе выдаў. Таму вельмі запрашаю даваць гук, бо калі мы не навучымся гэта рабіць тут на зямлі, то мы не будзем ведаць, што рабіць у небе. Таму, калі ласка, пастараемся. Вельмі вас прашу аб гэтым. І другая такая просьба, яна датычыць споведзі, толькі каб вы мяне правільна зразумелі, што, канешне, калі чалавек саграшыць, то абавязкова трэба як мага хутчэй да споведзі ісці. Але я калісьці яшчэ казаў, памятаю у Вялікім посце, што наогул нядзеля для споведзі не найлепшы дзень. Чаму? Таму што хораша распачаць нядзелю ўвогуле прачнуцца раніцай ужо з чыстым сэрцам, як так старшыя пакаленні казалі. Ёсць у гэтым свая мудрасць, каб ужо прыйсці на імшу і думаць не пра свае грахі, а пра Бога, які нас сабраў, праславіць у радасці. Несумненна, калі ёсць патрэба, калі там у ноч суботы на нядзелю штосьці здарылася, ці раніцай па дарозе ў касцёл, канешне, трэба ісці да споведзі, несумненна. Але агулам так лепш падрыхтавацца і прыйсці ў іншы дзень, дзе і святар можа больш увагі ўдзяліць, раду нейкую даць, калі зможа. Вось. Бо так са свайго боку магу сказаць, што таксама хочацца больш удзяліць увагі, але чарга вялікая і, на жаль, вось так не атрымліваецца. Ну, проста кажу, каб лепш гэтую справу разумець. Шчыры вам дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благословенне.
Пан з вами. з духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, добре спасся і пастир Твого. Будь з нами, князю войска небесного, моцею Божией, Бога хвалить хочу и прославлять навеки, токи Ему спявая песнь хвалы. Божую правду буду обвящать завсёды, Днем сердцу супокой дає. Бога хвалить хочу и прославлять навеки, токи Ему спявая песнь хвалы. Божую правду буду обвящать завсёды, Днем сердцу супокой дає. Богу слава, Отцу завсёды слава, і Христу пошана нас. Святим Духу величі подяка, Богу Тройці могутність. Богу слава, Отцу завсёды слава, і Христу пошана нас. Святим Духу величі подяка, Богу Тройці могутність. Нехай буде прославлений